15 стагоддзі Вялікае княства літоўскае уяўляла сабою адзіную і моцную, але ў некаторых планах яшчэ ўнутрана раз'яднаную дзяржаву. У прыватнасці гэта тычылася законаў, якія ў кожнай мясцовасці маглі адрознівацца. Такім чынам, чарговай ступенню аб'яднання краіны павінна была стаць агульная прававая сістэма. Увогуле праведзеная кадыфікацыя права Вялікім княстве літоўскім у 16 стагоддзі – это выдатны паказчык характару дзяржавы. Як вядома, гаспадары Вялікія князі літоўскія, калі далучалі да краіны новай тэрыторыі, яны карысталіся прававой максімай «старны не рушыці, навіны не ўводзіці». Ці максімальная павага да мясцовых звычаяў праўных. Гэтым адрознівае карэнная наша дзяржава ад маскоўскай дзяржавы, якая, захапіўшы некую, далучыўшы некую тэрыторыю, вынішчала ўсё адметнае, ўсё сваё, ад людзей да традыцыяў і звычаяў. Кропкай адліку ўвядзення пісьмовага права ў межах усяго нашага гаспадарства з'яўляецца судзебнік вялікага князя Казіміра, зацверджаны ў 1468 годзе. Напісаны на старабеларускай мове, судзебнік складаўся з 25 артыкулаў аб пакараннях за крымінальнае злачынства і павіннасцях на карысць вялікага князя. Наступнай важнай падзеяй быў прывілей вялікага князя Александра, выдадзены ў 1492 годзе. Гісторыкі называюць гэты дакумент «Хартыяй вольнасцяў», бо ён істотна абмяжоўваў уладу гаспадара на карысць князёў і магнатаў. На пачатку 16 стагоддзя выразна акрэслілася неабходнасць адзінага збору законаў для насельніцтва ўсяго вялікага княства. Праца над кодэксам вялася болей 10 гадоў. У 1522 годзе вялікі княжы Гемонт паабяцаў надрукаваць першы статут. Для гэтага былі ўсе ўмовы. У Вільні дзейнічала друкарня Францыска Скарыны, а неўзабаве ў сталіцы нашага гаспадарства распачалася і ўласная вытворчасць паперы. Але планы ж Гемонта, на жаль, так і не здзейсніліся. У рукапісным выглядзе першы статут вялікага княства літоўскага набыў афіцыйную сілу ў 1529 годзе. Гэта быў кодэкс не толькі для эліты, а для ўсіх жыхароў гаспадарства. Выключэннем былі толькі мяшчане, якія кіраваліся нормамі магдэбургскага права. Першы статут замацаваў палітычны і сацыяльны лад дзяржавы, акрэсліў нормы грамадскага, сямейнага і крымінальнага права. Па некаторых аспектах ён з'яўляўся узорам перадавых прававых норм. Варта згадаць прынцып асабістай адказнасці за парушэнне закону, а таксама смяротнае пакаранне за згвалтаванне жанчыны. З усіх еўрапейскіх краінаў падобныя зборы законаў на той час мелі толькі Чэхія ды Венгрыя. Для беларусаў вельмі важна было тое, што стагоддзямі мы жылі ў гэтым прававым, нармальным прававым полі. Дарэчы, я зразумеў яго значэнне, калі пажыў у Маскве, бачыў розніцу, напрыклад, паміж ментальнасцю расейца і ментальнасцю беларуса. У беларусу няма прымаўкі ад турмы ды ад торбы не заракайся, ад тюрьмы да ад сумы не зарекайся. Это расейская прымаўка, таму што ў Расіі грамадства да сённяшняга дня ўспрымае турму як бяду, а не як справядлівую кару. Другі статут вялікага княства, зацверджаны Жыгімонтам Аўгустам, прывілеем ад 1 сакавіка 1566 года, стаў вынікам рэформаў, што праходзілі ў нашым гаспадарстве. Галоўнае яго значэнне – наданне аднаго прававога статусу ўсёй шляхце. Цяпер рыцарства набыло такое ж права голасу, як і буйныя землеўласнікі. Вальны сойм стаў двухпалатным. Да гаспадарскай рады дадалася палата паслоў, што складалася з прадстаўнікоў дробнай павятовай шляхты. Але сапраўднай вяршыняй кадыфікацыі нашага права стаў наступны і апошні трэці статут Вялікага княства літоўскага 1588 года.
Ён прадугледжваў адказнасць шляхціча за забойства простага чалавека, сцвярджаў ідэю рэлігійнай талерантцыі, абмяжоўваў пакаранне для дзяцей, гарантаваў права на адваката і ўводзіў прэзумпцыю невінаватасці для ўсіх саслоўяў. У чым бачыцца поспех статуту Вялікага княства літоўскага? Ну, па-першае, у тым, што яго складалі адукаваныя людзі. Выдатная адукацыя таго часу. Яны карысталіся ўсім набыткам еўрапейскім, пачынаючы ад рымскага права, якое лічылася і лічыцца класічным на сённяшняга дня. Па-другое, гэты людзі максімальна уважліва ставіліся да мясцовых нормаў, да звычаяў. Яшчэ раз паўтару, старыны не рушаць. Да звычаяў, якія выпрацаваліся у той ці іншай тэрыторыі, у тым ці іншым рэгіёне. І па-трэцяе, гэта людзі выхоўваліся на традыцыях рэнесансу, рэфармацыі. Яны былі гуманістамі. Адсюль такая так званая сучаснасць нормаў гэтага статута. Але самым важным у новым статуце было тое, што ён юрыдычна замацоўваў незалежнасць вялікага княства ад польскага каралевства. У статуце фактычна не згадвалася ні адно з палажэнняў Люблінскай уніі 1569 года, калі нашае гаспадарства і карона ўтварылі адзіную дзяржаву Рэч Паспаліту. Статут вельмі паслядоўна, вельмі рашуча і вельмі сурова абараняў прыродныя багацці нашай краіны. Хто ведае, каб не статуты, а Вялікага княства ці мелі б мы цяпер такі унікальны запаведнік агульнаеўрапейскай значнасці, як Белавежская пушча. У статуце можна прачытаць, што вінаватай у разбурэнні сакалінага альбо арлінага гнезда павінен заплаціць грашовую кару ў памеры ад 3 да 6 коп грошаў. А вінаватай у адлове альбо адстрэле бабра мусіць сплаціць штраф ад 2 да 4 коп грошаў. А для параўнання, жарабец альбо рабочий вол тады каштаваў 2 капы грошаў. Нават больш таго, цяпер чужаземцы і найперш палякі не маглі займаць дзяржаўныя пасады і набываць маёмасць і зямлю ў вялікім княстве. Безумоўна, на супольным сойме польскі бок ніколі б не зацвердзіў трэці статут такой яго рэдакцыі. Але беларуска-літоўскаму баку дапамог збег абставінам. Вялікае княства згадзілася прызнаць сваім манархам абранага палякамі Жыгімонта III Вазу толькі ў выпадку прызнання новага статута. У раздзеле аб вольнасцях шляхецкіх існаваў адмысловы артыкул, які называўся аб знівазе каго-небудзь у тым, што ён ёсць непрыстойнай маці сынам. Так вось, аматар лаянкі павінен быў сплочваць велізарны штраф альбо на паўгода садзіцца ў астрог. Трэці статут Вялікага княства Літоўскага стаў сапраўднай падзеяй для ўсёй тагачаснай Еўропы. Даследчыкі назавуць яго найдасканалейшым для свайго часу. Напісаны на старабеларускай мове і надрукаваны ў віленскай друкарні братоў Мамонічаў, ён стаў узорам для распрацоўкі законаў Польшчы і Украіны, Прусіі і Масковіі. Нават праз 2 стагоддзі пасля прыняцця трэцяга статута ВКЛ яго працягвалі лічыць найвыдатнейшым зборам законаў у Еўропе. Выступаючы на сойме Рэчы Паспаліты ў 1791 годзе, адзін з паслоў, з польскіх, падкрэслюю, паслоў, не літвінскіх, казаў наступныя словы.
статут робить гонор человечему розуму, и он складенный так разумно, особливо в дочинении до формы покарания, что его можно лечить наидосконалейшей книгой законов во всей Европе. До речи, теперь студенты юридичного факультета Парижской Сорбоны выучают на протягу 2 семестров спецкурс по нашем статуте 1588 года. Статут Великого князства Литовского дейничал на белорусских землях до середины 19-го стагоддзя. Но вот тогда, когда наша держава была подпорядкована Российской империей, он был и застается свидетельством высоких культурных и правовых здобытков нашей родимы у эпоху Великого князства Литовского.